Я просто к тому, что если никому рот закрывать нельзя, может быть, пора открывать вот эти камеры и выпустить этих политзаключенных. И Марию Колесникову, и Сергея Тихановского. Опять ты за Марию, боже мой. Ты говоришь про закрытие рта или закрытие в тюрьме кого-то? Ну, если рот, это одно. Но если тюрьма, это тот, кто слишком широко раскрыл, грубо говоря, рот. З выступу Лукашэнкі стала вядома, што Марія Калеснікава не напісала прашэнне пра памілаванне, і з-за гэтага яна не пападае ў стан людзей, якіх вызваляе, якіх Лукашэнка памілаваў. Я говорю: «Ну покажите ее народу». Показали вроде там. Кто-то ходил к ней, а, ты за отца говорила. Ну, не пускают родственников. Я говорю: «Ну почему вы отца не хотите пустить?» По закону отец не имел права с ней встречаться. Она нарушает режим. А Лукашэнка даволі цьмяна адказаў на пытанне, ці будуць яны вызвалены. Хутчэй, сэнс быў такі, што адлігі не будзе. Як ён казаў, мае прыхільнікі, асабліва журналісты, не зразумеюць мяне, калі я пачну вызваляць вот гэтых палітзняволеных.